Вітаем вас, глядачі! Вітаємо вас, любителі казок. Якое у тебе цікаве убранне, Каролинка? Дякую, так. Мой шиковний образ називається Ворона Д'Артаньян. Зверніть увагу на капелюш, оздоблений уласною піриною. Звернули? Так, просто цуд. Але увага! Упригожуватися можна тільки уласним пер'ям. Коли вам не пошанцевало і пер'я у вас не росте, то з птушок його виривати нельга. Ні ў якім разе. Але наші глядачі люблять птушечок і сябрують з імі. Бо наші глядачі самі найлепшие і самі найрозумнейшие. Вядома. Ну, добре, а тепер читаємо, що ж там сталося у владарстві БЖ. Ого-го-го. Застаўшыся без нагляду, звяры агледзеліся. Іх змясцілі ў цьмянае каменнае скляпенне без вакон, якое асвечвалася толькі абгаркам свечкі. «Выкарыстаем чароўны бонбон», – сказала козачка. Звяры дасталі чароўнае дражэ, але яно мільгала чырвоным колерам перасцярогі. «Не атрымаецца», – засмуцілася козачка. «У сістэме цударобства адбыўся збой. Паспрабую выйсці ў касмічны інтэрнэт». Козачка адкрыла кампутер, але касмічны інтэрнэт таксама не працаваў. У валадарстве БЖ, у катакомбы цудацейныя хвалі не праходзілі. Спахмурнелыя сябры леглі спаць. Ноччу козачка і мядзведзь прачнуліся ад залівістага хохату. Вясёлы рогат так не спалучаўся са змрочным падзямеллем. Ніхто з яго насельнікаў не быў здатны на смех. Пацукі нават усміхацца не ўмелі, а іржавыя брухоны маглі толькі крыва шчырыцца, і то па загаду. Смяшлівыя галасы і хіхіканне наблізіліся да каморы. Незнаёмцы пашушукаліся за дзвярмі, а затым праз невялічкую шчэлку унутр заляцелі празрыстыя стварэнні, нібы белыя разрэджаныя воблакі. Стварэнні замоўклі і ўставіліся на сяброў, а сябры на стварэнняў. «Хто вы? Новая здабыча БЖ?» – запыталася адно з іх з віхрастым чубам. Козачка апавяла пра свае здарэнні, а празрыстыя госці прадставіліся. «Мы паўночнікі, але мы не з поўначы, проста апоўначы любім павесяліцца. Напрыклад, падкрасціся да таго, хто соладка спіць, і затрубіць яму на вуха», і паўночнікі зарагаталі. Паўночнікі былі зроблены з паветра і таму былі лёгкімі і залежнымі ад ветру. Куды ён дзьмуў, туды нясло і іх. А па сваёй волі яны маглі перамяшчацца толькі ў ціхае надвор'е. БЖ са сваімі служкамі-бразгаўкамі ніяк не могуць замазаць шчыліны ў катакомбах, і як толькі зверху падымаецца вецер, нас скразняком зацягвае сюды. А тут не павесялішся, сказаў паўночнік з ускудлачанай грывай і шаліку. Паўночнікі любілі смех і жарты і мелі алергію на сум. Ад смутку яны пакрываліся болькамі і шарэлі нібы хмары. Пацукоў будзіць нецікава, утаропяцца перад сабой моўчкі, ды вусамі шавеляць. Брыдота, дадала паўночніца ў спадніцы з шырокім валанам. Было бачна, што стварэнні любілі пафарсіць. Але гэта давалася ім нялёгка. Як і воблакі, яны лёгка расплываліся. Таму празрыстым істотам прыходзілася пастаянна змазваць сябе гелем, каб не раз'ехацца. «Дарагія гарэзы, дапамажыце нам вырвацца на волю. Ці ведаеце вы, як адсюль выйсці?» – запыталася козачка. «Ведаем. Выйсці можна праз шчыліну, як уляжацца вецер, але вам гэта не ўдасца. Шчыліна малая, мы эфемерныя істоты, мы праціснемся». «А вы занадта канкрэтныя», – зірнуў паўночнік з ускудлачанай грывай на постаць мядзведзя. «І са студні таксама не зможаце выскачыць, асабліва вы». Паўночнік ізноў глянуў на мядзведзя, бо студня вельмі глыбокая. Але галоўная праблема
Замок, які закрываюць непадробным ключом. Вы не зможаце пакінуць гэтую камору, так што змірыцеся, ставіла паўночніца. А як жа дзеці? Тады іх жаданні не збудуцца. Козачка зажурылася. Паўночніца тут жа пацямнела, а ў яе чубатага спадарожніка пад носам выскачыла прышча. Празрысцікі пачалі гуртом суцяшаць козачку. Неабходна нешта прыдумаць. Я ведаю, што можна паспрабаваць, сказала паўночніца. За ракой жыве наадварот. Гэта надзвычай моцны чараўнік. Аднойчы мы зрабілі наадвароту добрую паслугу, і ён абяцаў нам аддзячыць. Мы яго так весялілі, калі ў яго была бяссонніца, што наадварот усю ноч хахатаў. Хіба цяпер папрасіць у яго дапамогі? Так, паўночнікі, злятайце да яго, калі ласка, папрасіце. На жаль, мы не можам ляцець куды хочам, адказала паўночніца. Мы залежны ад ветру і ляцім, куды дзьме вецер. А вецер у бліжэйшыя дні будзе дзьмуць у адваротным накірунку. Тады, як выйдзеце наверх, папрасіце воўка, каб ён збегаў да наадварота, падказаў мядзведзь. Это той воўк, які сядзіць і вые пад студняй. У такім разе я магу чапіцца за поўсць і ехаць на ім да наадварота, бо з чараўніком не кожны здолее дагаварыцца. Тут патрэбен вопыт, прапанаваў кудлаты паўночнік. Дзякуй, гэта так міла з твайго боку, абрадавалася козачка. Але, каб дайсці да чараўніка, трэба перабрацца праз п'яўчыну раку, папярэдзілі празрыстыя істоты. У ёй жывуць шалёныя п'яўкі. Яны кіпяць ад злосці і без перапынку выгінаюцца і калоцяць ваду. Не дзіва, што рака і зімой не замярзае. Як толькі хто зваліцца ў раку, яны накідваюцца на бедака і высмоктваюць яго кроў. Невядома, ці ўдасца перабрацца воўку праз п'яўчыну раку, але наадварот ваш апошні шанец. Пад раніцу вецер сцішыўся, і паўночнікі праціснуліся праз атуліну скляпенні на паверхню. Там яны перадалі воўку, што чулі і бачылі пад зямлёй. Не марнуючы час, кудлаты паўночнік усеўся на шчоўка, і той пабег да наадварота шукаць паратунку. Бач ты, неяк прыйдзецца воўку дамаўляцца з наадваротам. А гэта зусім няпроста, бо наадварот усё робіць наадварот. Так, сапраўды, і прямо зараз я збіраюся гуляць у наадваротах. Прасі ў мяне, што хочаш. Ну, паспявай, Каралінка. Чаму маўчыш? А, я здагадалася, ты ж цяпер наадварот. Ага. Але добра. Ні ў якім разе не спявай. Ля-ля-ля-ля-ля, кар-кар-кар, ля-ля-ля-ля-ля, кар-кар-кар-кар. А цяпер давай развітвацца з гледачамі. Вітаю вас, нашы гледачы. Чаму ты кажаш вітаю, трэба ж развітвацца. Ай, ты мяне зусім заблытала. Ты ж наадварот цяпер. Але я ведаю, як з табой гаварыць. Угу. Давай вітацца з гледачамі. Ты мяне падлавіла. Ну што ж, будзем развітвацца. Да пабачэння, гледачы. Да бабачэння. Кар-кар-кар. La